настал вечер, Иисус сказал своим учням: «Переправимся на той бок». Отпустивши людей, яны забрали яго з сабою, калі быў у човне, і былі з ім іншыя чаўны. І ўзнялася вялікая бура, хвалі заливали човен так, што човен ужо напаўняўся. А ён спаў на карме каля узгалоўя. Будзяць і кажуць яму: «Наставник, не хвалюе цябе, што мы гінем?» І устаўшы, ён забараніў ветру і сказал Богу: «Замолкни и супокойся». И ветер стих, и настала великая тиша. Так и сказал им: «Чего вы такие боязливые? Яшчэ не маеце веры?» Яны напомнились великим страхом и говорили помеж собою: «Кто ён такі, что и ветер, и море слухаются его?» Это слово Бога. Дорогие браты и сестры, в сегодняшнем евангельском тексте, который мы только что почули, евангелист розповідає одну вельми цікаву історію. Учні разом з Ісусом Христом переправляються праз озеро у човні. Падчас гэтай пераправы на озеро распачынаецца шторм, вельмі моцная бура, а Ісус Христос, як кажа евангеліст, у гэтым часе спакойна спіць. Учні вельмі перапужаліся, зразумела, што іх напаўняе абурэнне по прычыне такой паставы Ісуса Христа. Яны думаюць, што Ісуса Христа не непакоіць іх лёс, што можа стацца нешта вельмі небяспечнае і пагрозлівае. Але Ісус Христос усёй сваёй паставай хоча паказаць нешта іншае. Вось гэты сон падчас вялікай буры, которая пагражае жыццю. Ісус хоча паказаць, што ён не неабыякавы да лёсу сваіх вучняў, але тое, што ён мае вялікую унутраную свабоду, што ён носіць у сабе свабоду ад страха. Увогуле, цэнтрам вось гэтай евангельскай сцэны з'яўляецца пытанне, якое задаюць самі вучні: «А хто ён такі?» І вось увесь евангельскі тэкст ён адпавядае на гэтае пытанне. І адказ гучыць наступным чынам: Ісус Христос — гэта чалавек, які не паддаецца страху, чалавек, які не баіцца. І ён хоча, каб на яго ўзор мы таксама не баяліся. Вось гэтыя словы Ісуса Христа, калі ён абудзіўся падчас шторму і накіроўвае да сваіх вучняў: «Ну чаго вы такія баязлівыя? Яшчэ не маеце веры?» І паглядзіце, вось у гэтым пытанні Ісус Христос і кажа пра найлепшы лек на ўсе віды страху, якія можа толькі насіць, перажываць у сабе чалавек. Гэтым лекам з'яўляецца вера. Ісус заклікае да веры, якая перамагае страх. Увогуле, вось гэты вобраз буры на озерах — гэта сімвал розных пагроз, якія могуць выклікаць страх у чалавека. Страхі увогуле ёсць розныя, і кожны чалавек мае страх. Гэта неправда, што толькі, так бы мовіць, у глухосці маленькія людзі яны баяцца. Яны маюць носіць шмат розных страхаў. Страхі і вельмі вялікія носяць таксама, так бы мовіць, у глухосці вялікія людзі. Нема чалавека, который не мае у сабе нейкага страху. Страхі датычацца і цяперашняга жыцця, страхі датычацца і будучага жыцця на зямлі. Страхі датычацца
за гэтым парогам паміж жыццём і смерцю. І ведаеце, страх – гэта такая вельмі непрыемная рэч. По якой прычыне? Таму што калі чалавек пачынае перажываць страх, то у яго як бы зямля выбіваецца з-пад ног. Гэта менавіта той досвед шторму. Адкуль ёсць гэтае выражэнне, што зямля уцякае з-пад ног. Гэта менавіта выражэнне з марской тэматыкі. І менавіта морякі. Яны стварылі такое вельмі цікавае і жыццёвае прыслоўе, выказванне. Нездарма морякі кажуць, што мора яно вучыць малітвы. Ведаеце, калі чалавек пачынае перажываць такую сітуацыю паміж жыццём і смерцю, то малітве патрапіць навучыцца нават атэіст. Например, и той человек, который имел проблемы с молитвой, или вот приходит такая житевая ситуация, жить альбо не жить, и вот этой проблемы с молитвой вельмі хутка позбавляется. Памятаете, в таким старым анекдоте, когда помер шофер и помер ксёндз, и пошли на суд Божий. И вот апостол Петр каже першому пройсти у небо шофер, а ксяндзу каже почекати. Ксяндз зрозуміло обурився, каже, а як це так? А чому этот шофер перший йде у небо, а не я? А апостол Петр каже, а ведаєш що? Коли ти промовляв казати, то всі спали. А ось коли ён вез людей, то всі молились. Ведаеце, такие памежные ситуации, паміж жыццём і смерцю, яны сапраўды спрыяюць да малітвы. І ведаеце, сённяшняе Евангелие яно вучыць, што ў жыцці кожнага чалавека здараюцца і будуць здарацца розныя жыццёвыя выбары, якія выклікаюць страх. Але трэба памятаць, што Бог, Ісус Христос, Ён заўсёды ёсць на барту нашага жыцця. Можа, мы яго не заўважаем. Чаму? А таму, што Ён знаходзіцца па сённяшнім Евангеліі на барту нашага жыцця вось такі, менавіта ціхі і спячы. І вось верыць, што гэта такое? Верыць – гэта азначае заўважыць вось гэтую ціхую Jesусову присутність у житті. І убачить менавіта у ньому крыницу свободою і силою. Браты і сестры, можна задать питання, що дає вера? Вера, вона дозволяє Богу дзейнічаць у житті чоловіка. З одного боку, коли чоловік моцно вірить у Бога, то сапраўды Бог може, йому гэта по силам, и в сегодняшнем Евангелии ее сведчение об этом, Бог может увойти в житье человека и радикально поменять ту ситуацию, которая у человека выкликает страх. С одного Бога. А с другого Бога. Бог дзейнічае таксама и по-іншаму. Бог знешне может ничего не поменять. Але, например, вера у Бога, яна дазволяе чалавеку атрымаць унутраную свабоду і дыстанцыю да тых рэчаў, якія нас перарастаюць. Напрыклад, якім чынам адбываецца нешта такое. Паглядзіце, само слово рэлігія. Што яно азначае? Яно паходзіць ад лацінскага слова рэлігіё. А латинское слово «религио» оно складывается с двух частей «ре» и «легере», что означает «читать на ново». Там нам подтверждает, что нам дает вера, что нам дает религия, чему она нас устраняет, чему она нас наибольше вучит. А вучить на такой вельми важной якости, которую каждый человек
павінен насіць у сабе. Яна дазваляе, яшчэ раз паўтару, прачытаць наноў, прачытаць інакш, прачытаць глыбей. Можна яшчэ ўжыць такое слово. Рэінтэрпрэтаваць тое, што мы перажываем. Каб іх зразумець. Напрыклад, гарыць дом, і маці, моцна тулячы да сябе, і з палаючага дома выносіць дзіця. І ўвесь час дзіцяці паўтарае. Нічога не сталася, нічога не сталася, нічога не сталася. І тут можна задаць пытанне. Ці маці дзіця абманвае? Вакол жа дзеецца трагедыя. Вакол усё нішчыцца агнём. Адказ на пытанне, што не. Яна ў дадзенай сітуацыі дзіця не падманвае. В своим стержнем яна не описывает той ситуации, которая вокруг разгортывается. Але яна у гэтым моменце перадае дзіцяці нешта намного больш важнейшее и намного больш відавочнае. Что я тут с тобой, я люблю тебя, я тебя не покину, я моцна тебя трымаю у своих руках. Вось маці у такой ситуации яна не может змяніць знешні як здарэнне. Але ведаеце, яна, яшчэ раз звяртаюся, грунтоўна мяняе ситуацию праз интерпретацию вось той трагедии, которая сталася. И она передает самую важную речь. У ситуации, которая является вельмі пагрозлівай, яна передает дзіцяці пачуццё бяспекі ў любові. І дзіця з гэтым пачуццём напаўняецца. І дзіця пачынае перажываць сітуацыю зусім інакш. Вось калі чалавек напаўняецца такім пачуццём бяспекі ў любові, то ў абліччы гэтага усе жахі свету, нават калі яны не знікнуць, яны становяцца чымсьці такім зусім адносным і другарадным. Браты і сёстры, страх вельмі цяжка апанаваць рацыянальнымі метадамі. Але любы страх, яшчэ раз паўтараю, гэта вучыць нас сённяшняе Евангелие, здольная перамагчы вера. Любы страх можа быць сцішаны як буря, калі нас напаўняе свядомасць, што мы ў свеце не адны, што нас нясе яшчэ вельмі моцная, нябачная сіла, на якую мы можам заўсёды абаперціся. Ведаеце, вакол нас могуць шалець любыя жыццёвыя буры, могуць быць жыццёвыя громы, маланкі, которые здольныя адабраць супакой. Але заўсёды трэба памятаць, у жыцці чалавека, які на свой бок узяў Jesуса, будзе пастаянна гучаць ягоны голас, который станецца крыніцай так важного для нас супакоя. Вось гэты ціхі, пераконваючы голас. Шалее бура, але спакойна. Нічога не сталася, таму што я з табою. Не бойся, я цябе заўсёды падтрымаю. Амén.